Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі, і менавіта я сёння буду дапамагаць ці прысутнічаць пры тым, як разглядаць усе падзеі эканамічныя, сацыяльныя, палітычныя і не толькі. У нас у студыі будзе ў сваім рэгулярным стрыме Александр Кнырович. Добрый день, спадар Александр. Дзень добры, паважаны Зміцер, дзень добры, паважаны сябры. Ну, Зміцер так вельмі сціпла себе прадстаўляе. Я вельмі спадзяюся, што ён будзе такім же саўдзельнікам гэтай размовы, а не толькі задаваць пытанні. Ну, паглядзім. Але давайте мы пачнем нашу праграму з таких невялікіх анонсаў. Дарэчы, сёння неяк так склалася у нас шмат анонсаў ці там, скажем, таких невялічкіх рэкламаў, але я вельмі не люблю рэкламныя блокі. Реклама і так нервы выядае, тым больш рэкламныя блокі, таму мы будзем іх раскідаць па ўсім нашым стрыме, каб не вельмі наших гледачоў нерваваць. Але пачнем, ну, тут у сэнсе, у прынцыпе, как бы такая рэклама, але не зусім рэклама, гэта таксама тэма для абмеркавання. Рэклама толькі таго, што буквально вось калі заўтра выходзіць чарговы выпуск праграмы Александра Кныровича. Дарэчы, подписывайтесь на яго YouTube канал, спасылачка ёсць у нас у апісанні. І асноўная тэма будзе пра кватэры у Беларусі, дакладней пра тое, што там адбываецца з коштамі на гэтыя кватэры і хто гэтыя кошты разганяе, як это кажуць. Давайте, ваша версія. Сціслы этот самый анонс. Глядзіце, Зміцер, ніколі не было, і вось ізноў. Да. Але сапраўды ніколі не было. Апошні 80 дзён у Мінску назіраецца вельмі імклівы рост, такі амаль вертыкальны рост коштаў на кватэру. Калі глядзець на Realtbuy, а там сапраўдная добрая статыстычная інфармацыя, то калі ў сярэдзіне лютага гэта было 1950 долараў на квадраце, то зараз ужо 2300 і болей. Гэта сярэдняя цана аднаго квадрата ў Мінску. То бок гэта ўзрост адразу амаль на 20%. І пытанне, якое задаюць нашы неназваныя гледачы. А што здарылася? З какога ляду на 20% за 2 месяцы з нечым выраслі кошты на кватэры ў Мінску? І яны ж самыя праз сацыяльныя сеткі даюць адказ. Некія людзі, якія не могуць вымавіць слова шыпшына і не ведаюць, што такое агрэст, прыехалі, скупляюць кватэры. Кажуць гэтыя гледачы. І тут дзяржава адчула нейкую лёгкую небяспеку у тым, што нашы паважаныя гледачы, мінчукі, радыя бачыць расейцаў на 3 дні на Збіцкай і недзе ў санаторыі. І не вельмі радыя, калі кошты на кватэры ў Мінску растуць на 20%. І дзяржава наша вырашыла адказаць гэтым людзям, але адказаць як? Не проста азаронкам ці мукавозчыкам, гэта вядомыя іх здольнасці. Не, когда цэлае кадастравае агенцтва рэспубліканскае выпусціла прэс-рэліз на тэму «Супакойцеся, супакойцеся». Усё у нас не больш як на 1% яны паўплывалі, там выраслі агульная колькасць гэтых сделак з іншаземцамі. Супакойцеся. І калі ты уважліва глядзіш на гэты прэс-рэліз, ты разумееш, што хлусяць. Хлусяць. Ну, просто хлусяць. Чаму хлусяць? Ну, па-першае, калі яны кажуць пра не большымі на 1%, яны маніпулююць статыстыкай. 2 гады таму, нават па іх статыстыке, колькасць замежнікаў, якія куплялі кватэры, была трохі болей за 4%, а ў гэтым годзе яна ўжо амаль 6%. То бок там дакладная лічба болей за 30%, но то бок і па іх статыстыке яна вельмі імкліва расце. Ну, а па-другое, яны ж не кажуць чым. А чаму расейцы паехалі? Чаму расейцы пачалі шукаць кватэры ў Мінску? Ну, таму што іх как бы вырубілі, так, ведаеце, такая перамога над Украінай, што іх вырубілі інтэрнэт. Вось так яны свяркуюць перамогу. Гэта адбылося в лютым, у сярэдзіне лютага. І з сярэдзіне лютага вельмі так вырасла ў 3 разы запыты ў інтэрнэце з боку расейцаў купіць кватэры ў Мінску. І таму трэба глядзець на статыстыку не першага квартала ці года, як паказала кадастравае агенцтва, а трэба паказаць статыстыку сакавіка ці красавіка.
А ў прэс-рэлізе кадастрового агентства няма статистики по месяцу. Пытанне, ці ёсць яна ў іх ввогуле? Адказ ёсць. Не толькі памесячна, але і патыднёвая, але і кожны дзень, магчыма, ёсць і па, ну, ведаеце, 11 гадзін, па гадзінах ёсць. Чаму яны не публікуюць ее? Таму што збіраюцца вас падмануць. Вось такое выданне аб гэтым трохі шырэй і аб тым, чаму все астатнія чыннікі ніяк не паўплывалі на кошты кватэры Менску, і толькі вось аб гэтым выпуске, які выйдзе, вельмі спадзяюся, завтра. Зашмат працы не паспяваем выходзіць, як планавалі. Бачите, мы з вами гэтую тэму не абмяркоўвалі. Я, в прынцыпе, не ведаў, пра што будзе ваш наступны выпуск да сённяшняй раніцы, пакуль вы мне пра гэта так на вушка не шапнули. Але я дзень таму чытаў допіс такога Аркадія Бабченка. Калі хто ведае, не ведае, расійскі такі. Ён ва Ўкраіне даўно ўжо, ну, той, которого там нібыта застрэлілі, а он там потом ажыў. Воскрес. Да, воскрес, дзякуючы СБУ. Так вось, ён піша на мове оригинала. По роду деятельности я читаю русские сайты. Не политические, не социальные, развлекательные. Это лучший срез для понимания социума. Картинки, баянчики, видосики, телочки, шуточки, прибауточки. Вот это все. И там сейчас просто вал сообщений о переезде в Беларусь. Продал квартиру в Пскове, купил в Витебске, расстояние всего 300 километров, а разница колоссальная. И интернет есть. Это для них самое главное. Ну, там далее по тексте, там Бабченко уже проходится по своих суайчинниках, россиянцах, которые раптом вырашили, зразумели, что война все ж таки это дрэнна, але каб зрабіць лепш, им дастаткова з'ехаць з России у Беларусь, где есть хороший интернет, и вот это уже как бы знак протеста. Ну, але не про гэта, про тое, что наколькі гэта сапраўды масава. Потому что я чуў таксама, ну, едуць, ну, ёсць такое, да. Ну, колькі іх там едзе, як яны там уплываюць на социум, что яны змяняюць. Ну, цены, может быть, конечно, вырастуць за гэтага на кватэры, але калі глядзець шырэй, калі глядзець пра беларускую ідэнтычнасць, наколькі яна размываецца вось гэтымі прыезджымі, панаехаўшымі. Ну, ведаеце, тут трэба было б запытаць у сацыёлагаў. Ведаеце, вось ёсць агульнае там грамадства у нас в Беларусі зараз лічба 9 мільёнаў. Ну, зразумела, што у нас статыстычная. Я спадзяюся, што мы са Змітром па гэтай статыстыцы ўсё яшчэ ў Беларусі. Вось. Зразумела, што міні, але ўсё ж таки вось такая агульная колькасць людзей, і колькі патрэбна прыезджых іншаземцаў, каб ее трохі вось размыць, як кажа Зміцер. Ну, зразумела, не 30%, зразумела, і ўплыў, ведаеце, калі прыедуць адразу 500 000 чалавек, гэта будзе значны ўплыў, канешне. Але пакуль, канешне, о такіх лічбах справы не ідзе, таму што, ну, ведаеце, вось гэты ўплыў на кватэры ў Мінску, як ён з'явіўся? Прыкладна 1600, калі я не памыляюся, за месяц вось гэты умов, ну, сделак куплі-продажу кватэр у Мінску, і зразумела, што, ну, вот 160 чалавек прыйшлі з России і купілі адразу кватэры і паўплывалі вось так на рост цен. Ну, зразумела, што 167 семей у Мінску не ўплываюць на культурныя нейкія з'явы. Яны, конечно, не заўважны. Таму няма вось гэтай карэляцыі, конечно, няма, Зміцер мае рацыю, няма вось гэтай карэляцыі пакуль. Але з іншага боку, вось беларускае грамадства, яно такое вельмі гамагеннае. У нас нават не палякі, не кажучы ўжо пра жыхароў там Лондона ці Нью-Йорка, для якіх гэта норма жыцця. Вось тут у нас хінчыкі, кітайцы, вось тут у нас армяне, вось тут у нас мексіканцы, і гэта такі вось, ну, штодзённае культурнае как бы адчуванне, што так нармальна. Мы зусім іншыя, мы вельмі такія вось у сябе. І вось невядома, што будзе, калі будуць вот асобныя выпадкі, но мы вельмі так рэагуем, калі іх бачым, там гэты сцяг расійскі на шматпавярховіку ў Мінску, ці нейкі вось такія штурхі. То есть, магчыма, будзе дастаткова вельмі невялікай колькасці гэтых выпадкаў, каб у нас абудзілася такое
сур'ёзнае жаданне не бачыць гэтага ў сябе. Я ўпэўнены, што беларускае грамадства ў Беларусі пакуль не гатова прымаць іншаземцаў, будь то расейцы, украінцы ці палякі ў сябе, хаця палякі не паедуць, канешне, ну як ёсць. Ну ўсё ж таки сусвет і рэчаіснасць патрабуе, каб мы былі больш талерантныя да іншых этнасаў, нацыянальнасцяў, нацый. Галоўнае, каб яны не прыязджалі, як кажуць, са сваім самаварам, а падпарадкоўваліся мясцовым традыцыям. Прабачце, я вас пераб'ю, у меня вось гэты момант ёсць да вас, канешне, пытанне і заўвага, таму што вось вы слушна кажаце, і я себе памятаеце 150 000 пакістанцаў. Ну і вось гэта моя размова ўжо трэці раз. Уявіце себе, Лукашенко ж марыць аб тым, што яны прыедуць і падымуць, ну няма людзей, дзе няма людзей, у калгасе няма, на прадпрыемстве у калгасе. І вось ён марыць аб тым, што прыедзе такі не нейкі такі, які бегае, не, сям'я прыедзе сям'я. Уявіце, прыязджае сям'я у беларускі калгас, пакістанская, мужчына і, канешне, яго 4 жонкі, таму што ў Пакістане нажонства. Сапраўды, гэта там па законе. Як зменіцца той самы культурны ландшафт у беларускай вёскі, калі яны пабачыць вось гэта? Як думаеце? Ну, нормально так. Шок, асабліва, калі іх прыйдзе некалькі сем'яў, да прыкладу. Будзе, конечно, добра. Ну, про тое, што беларусы, ну, как бы далёкі ад вот гэтай мы там талерантнасці народ, мы уже не один раз сказали, але тым не менш, беларусы, что самое важное, по-ранейшаму застаюцца вот у гэтай парадыгме беларус. І я б вельмі хацеў, каб гэта працягвалася і каб вы вось гэта яшчэ раз прадэманстравалі, аказаўшы падтрымку маці з 2 дзецьмі, якая зараз потрапіла ў вельмі складаную жыццёвую сітуацыю. Александр, мы тут дадзім зараз QR-код на збор, на які ладзіць Байсол, але некалькі словаў пра гэтую сітуацыю ад вас. Ну так, вельмі цяжкая сітуацыя у Александры. Яна жыве ў Гданьску. Сапраўды, як заўважыў Зміцер, гэта справа не тое, што яна не толькі тое, што яна эмігравала з палітычных пантываў з Беларусі, не тое толькі што є 2 дзеці, але гэта яшчэ і справа, ну наколькі мне вядома, з не вельмі адказнымі паводзінамі бацькі гэтых 2 дзяцей. І таму яна сама цягне, яна робіць сама все, што ў яе сілах, яна шмат працуе, але вось падтрымка вашая была бы вельмі заўважная. Зараз ідзе збор на Байсолі, і там засталося, каб яго закрыць, амаль 600 ці 700 еўра, і ён будзе закрыты, і яна будзе мець магчымасць гэтымі грашыма неяк іх вадкоўваць кудысьці. Таму, калі у вас есть такая магчымасць, вы знаходзіцеся ў бяспекі, я быў бы вам вельмі удзячны, калі б вы падтрымалі Александру. Яна, такая справа, яна вельмі, не ведаю, якое слово, на дзела пойдуць вашыя грошы. Дзякуй, калі вы падтрымаеце. Дзякуй загадзя ўсім, хто далучыўся ўжо і мае намер далучыцца. Калі ласка, спасылачка на QR-код ёсць вось зараз на ваших экранах. Хто колькі можа, але падтрымайце ўсё ж таки жанчыну з 2 дзецьмі у складанай сітуацыі. І я зараз папрашу нашага гукаінжынера паставіць гукарэжысёра яшчэ одно відэо, з якога мы і пачнем абмеркаванне яшчэ адной вельмі такой актуальнай тэмы, якая стала вядома ноччу. Жонка спевака Алексея Хлестова паведаміла пра тое, што ён знік, што хутчэй за ўсё ён на Акрэсціна, і невядома з-за чаго, што стала нагодай гэтага затрымання. Вось высветлілася сёння раніцай, што Алексей, сыходзячы на размову у органы, адмысловае відэо запісаў. Калі ласка, поставим это видео. Итак, всем привет, дорогие друзья. Если я записываю это видео, значит, я нахожусь не дома и не на работе. Скорее всего, я нахожусь на профилактической так называемой беседе, которая уже происходит 3-й раз.
Первый раз меня вызвали в ГАИ по якобы правонарушению, то есть нарушению ПДД, то, что я трогал телефон при движении, и там я был, скажем так, давайте назовем, приглашен представителями ГУБОПИК на улицу Революционная, 3. Оттуда, там находясь, была очень непонятная беседа, совершенно непонятная, на что я, собственно говоря, не смог ничего ответить. Далее, в пятницу я туда вышел и продолжил работать в такси. В понедельник утром мне позвонили, попросили приехать в ГУВД. Я туда тоже приехал, меня пригласили, я туда приехал самостоятельно. Сегодня же меня пригласили на Партизанский проспект номер 6, это транспортная милиция или транспортная, я не знаю, транспортная служба, попросили приехать, но я предполагаю, что будет такая же история. То есть я туда приеду, и дальше я буду либо задержан, либо приглашен для очередной беседы. В свою очередь хочу сказать, что никакие правомерные действия я никогда не делал, ничего противозаконного не совершал. И поэтому прошу распространить это видео, чтобы обратили внимание действительно те органы, которые могут защитить меня как гражданина Республики Беларусь. Всем спасибо, до встречи. Александр, я не ведаю, як тут нават задаць пытанне з гэтай нагоды, але у мяне просто няма эмоцый. Мы з Алексеем там у свой час недзе перасекаліся, і я не з'яўляўся прыхільнікам яго творчасці, але тым не менш ён рабіў сваю справу годна, потым павёў сябе таксама годна як чалавек. І вось тое, што адбываецца з ім зараз, чалавек пайшоў працаваць у таксі, спакойна працаваў у таксі, калі яму закрылі дарогу на сцэну, унеслі так званыя чорныя спісы, якія ўжо фактычна колькі рэжым Лукашенко існуе, амаль столькі гэтыя чорныя спісы існуюць, там плюс-мінус. Тым не менш, гэта што? Гэта прыкмета таго, што там адліга пачынаецца, што можна дамаўляцца з рэжымам, что как-то сторонки переворачиваются, ці что, чакаем Коула? Конечно, вы задаете пытанне ў самую, трапляеце туды, куды ждали потрапіць, тому что вось такія выпадкі і вось такія здарэнні, якія амаль штодзённа адбываюцца ў Беларусі, ставяць пытанне увогуле, ці можна дамаўляцца з Лукашенко. Аб чым? Вось. І, канешне, вось жорсткая пазіцыя аб тым, што ніякіх перамоваў з рэжымам, пакуль яны вось гэта вось робяць, яна, канешне, вельмі лёгка знойдзе падтрымку ў гледачэй Еўрараду і ввогуле знойдзе падтрымку у всех, хто за гэтым назіраюць. Раз вы не тое, што з намі, таму што які Алексей Хлістоў там гэты самы рэвалюцыянер, экстрэміст ці дэмакрат. Да не, як большасць людзей, якія выходзілі на вуліцу ў Беларусі, яны не планавалі штурмаваць рэзідэнцыю Лукашэнкі і не збіраліся рабіць нічога незаконнага. Яны збіраліся змяніць уладу дэмакратычным шляхам. Прагаласаваць, і каб Лукашенко прыйшоў іншы прэзідэнт. Нічога іншага, нічога незаконнага не было ў іх в планах. Як і зараз няма, амаль ва ўсіх. Ёсць некаторыя, якія гарачыя головы, но іх вельмі нешмат. Можа, які 1% ёсць. І вось тое, што зараз адбываецца, гэта ж справа не аднаго Алексея Хлістова. Мы ж назіраем, як Стасевіч не можа вярнуцца ў беларускі футбол, а гэта зорка беларускага футбола, лепшы гулец у нейкія часы і легенда БТ. І яму забараняецца там нейкі міністр, ахоўнік Лукашэнкі забараняе чалавеку, які зрабіў для краіны у дзесяткі разоў больш, чым гэты ахоўнік. І ён яму забараняе. Ён вырашае, хто будзе гуляць, нехта вырашае, хто будзе спяваць, нехта вырашае, хто будзе рабіць ці не рабіць на гэтым прадпрыемстве. І ведаеце, што я ў гэтым бачу? Не тое, што гэта загад Лукашэнкі, штодзённы.
Не. Працуе машына. Рэпрэсію. Яна працуе. Яе ніхто не спыняў. Прыезд Коула ніяк не ўплывае на працу Губазіка ці на працу КДБ. Іх запусцілі в 20-м годзе, в 21-м годзе. Яны паехалі. Ад таго, што нехта вядзе перамовы з Лукашэнкам, а то, што Лукашэнк там віляе хвастом сваім з кімсьці, там падносіць там водку ці камусьці гарэлку, ці камусьці нешта яшчэ робіць. І вось гэтыя знешнепалітычныя гэтыя гульні, такі дэнсінг ад Лукашэнкі, гэта ніяк не ўплывае на тое, як працуюць гэтыя органы. Пакуль не будзе каманды зверху, так, стоп. Прычым я бачу так, ведаеце, Зміцер, што яна не можа быць частковай. Вось не можа быць каманды, не, вы Хлістова, калі ласка, не чапаеце, а затое вось некага іншага чапаеце. Прайшло сапраўды 6 гадоў. І калі нехта не жадае перагарнуць старонку, то гэта сам Лукашенко першую чаргу. Ён кожны раз, на кожным выступе перед сваімі гэтымі кажа пра 20-й год. Мы яго напалохалі, вельмі моцна напалохалі. Хутчэй вы, а не я, таму што я, канешне, сидзеў за кратамі на Магулу. Вось. І ён запалоханы, і ён гэты чалавек, які не можа перагарнуць гэтую старонку. Вось такі ён вельмі слабы, як пеў іншы спявак, не Алексей Хлістов, у Нойса МС, да? Хранимый ОМОНом весь нежный мент и очень чувствительный президент. Вот у нас, видите, очень чувствительный у нас президент. Вот. Да, асабліва, калі улічыць колькасць людзей, якія селі за краты за абразу прэзідэнта. Такая бедная, тонкая натура. Да. І таму я ў гэтым бачу вось такое падоўжванне гэтага шляха, што гэта можа спыніць? Коул гэта можа спыніць. Сделка з ЗША, наш уплыў, гэта ўплыў, ведаеце, некі экспертны, і тое, што там, ну, я памятаю, што Коул размаўляў з Ціхановскай не так даўно, так? Гэта было некалькі дзён таму, і, магчыма, наш уплыў праз, распавед аб сітуацыі, праз некія сваё ўяўленне, данесенне свайго погляду на тое, што павінна адбывацца ў Беларусі крок па кроку, таму што зразумела, што агульнае патрабаванне гэта Лукашенко. Сядь на цягнік і едь да Гаагі. Самалёты пакуль не летаюць, но калі ты сядзеш в самалёт, мы дамовімся, што каб цябе там прапусцілі да Гаагі. Экалайнс ходзіць. Экалайнс. Уявіць себе, Лукашенко в Экалайнсе на першым сидзенні, відаеце, там такі едзе да Гаагі, то, напэўна, выставляць такія патрабаванні немагчыма, напэўна, ён не пагадзіцца, але паступовае патрабаванне магчыма, і магчыма вось у гэтым шлях, і магчыма гэта праца Коордынацыйнай рады, аб якой мы сёння вельмі спадзяюся пагаворым, таму што выбары, якія адбыліся, канешне, мяне вельмі уразілі. Адбыўся мой прагноз аб катастрофе на выбарах Коордынацыйнай рады. Так, подводзячы гэтую пэўную рысу под ситуацией с Хлистовым, мяне вельмі тут здзівіў комментар. Виталина пишет: этим видео Хлистов себе еще пару лет нарисовал. Пачнем с того, что увогуле незразумела, за что человека затрымліваць, які нідзе по великому-то рахунку і нават у 20-м годзе у колонах не хадзіў, нічога не штурмаваў, калі дзесьці выказаўся супраць того, каб гвалт здзяйсняўся на вуліцах так званымі супрацоўнікамі праваахоўных органаў типа, то, выбачайце, за гэта прыцягваць да адказнасці, а за словы про тое, што я нічога не парушаў, накідаваць яшчэ некалькі гадоў, гэта нават Оурэл адпачывае, мне падаецца. Дзесьці, ведаеце, дзесьці ёсць межа. Межа страха. Нават калі вы знаходзіцеся ў краіне, нават калі там дыктатура, нават калі там хапаюць на вуліцах, а кудысьці цягнуць, межа гэтага страха, яна ўсё ж такі дзесьці павінна быць. І Алексей у гэтым відэо нічога не сказаў пра падтрымку Ціхановскай, пра супраць вайны, пра падтрымку ВСУ, пра тое, што супраць Пуціна і Лукашэнкі. Гэта
вегетарыянскае цалкам відос, і калі вы баіцеся і яго, то гэта пытанне не да Алексея. Ну і ў працяг как бы і тэмы, і пераход да той тэмы, якую вы хацелі б закрануць. Тома піша: яшчэ трохі пачакаем, Александр, і новы склад КР усё вырашыць, усім дапамогуць. Ну, можна, конечно, казаць, вот мы тут сядзім на канапе і чакаем, пакуль новы склад, стары склад ці любы іншы склад КР усё павырашае, пакуль Ціхановская пераможа рэжым, а мы ж там вот как-то вот яе ж падтрымалі, поэтому мы сядзім і чакаем, калі нам всё. Але калі ўсё ж таки адысці ад вот гэтай абмеркавання, там пазіцыі дайце нам, мы ж тут вот как бы чакаем, ўсё ж таки сітуацыя з выбарамі ў КР вас зачапіла, хоць вы і не балатаваліся. Мне зачапіла. Я, ведаеце, я шмат разоў казаў у гэтай студыі, пісаў, што я, канешне, разглядаю гэтыя выбары як перамогу ці паразу агулам дэмакратычнага руху, незалежнасць ад таго, ёсць я ў ім ці няма мяне, хто балатуецца, хто не балатуецца. І, канешне, для мяне некая, ведаеце, вось гэтая рыса была на ўзроўні 4000 прагаласаваўшых. Чаму? Таму што, ну, вось, я не пайшоў у Коордынацыйную раду, Егоров не пайшоў, Прокоп'ев не пайшоў, так? Мы бачым, што было на трэць меней кандыдатаў. І таму вось, калі б было 4000, я б сказал бы, што яна, ну, падоўжвае нейкі такі шлях, на якім яна была. Ну, што такое 2113 чалавек? Ведаеце, Зміцер, вось я чытаў сацыялогію, ну, не сацыялогію, а там, гэта моцна сказана, сацыялогію. Но пішуць аб тым, што вось у кожнага чалавека у тэлефоннай кніжкі гэтай, вось як у вечоркі, хаця вечорка кажа, как у Кучынскага, так? Там ёсць нейкі номер, так? Та вось у кожнага чалавека прыкладна 150 контактаў, з якімі ён мае нейкія стасункі. І 1/10, там 10-15 чалавек, гэта такія наўпроставыя блізкія контакты. Вот калі б я шоў на Коордынацыйную раду, я б пазваніў без метро і сказаў бы: Зміцер, хочаш, не хочаш, любіш, не любіш, зайдзі і прагаласуй. Ну, магчыма, гэта быў бы не Зміцер, у нас не такія блізкія стасункі, но вось такія 10-15 чалавек у меня дакладна ёсць. Яны б, напэўна, прагаласавалі, таму што я папрасіў. Так вось, уявіць себе, 170 кандыдатаў і 2113 галасоў. Гэта 12 чалавек на кожнага кандыдата. Гэта азначае, што на выбары не прыйшоў ніхто. Што галасаваў толькі сябры сяброў. Што ўся гэтая вялікая праца, якую зрабілі, у тым ліку Еўрараду, па прасоўванню гэтых выбараў, і астатнія СМІ, праца была вялікая. Што ўсе гэтыя намаганні Ціхановскай падтрымаць выбары, яны былі бы вельмі карысныя 2 гады таму. Зараз ужо запозна. Што ўсё гэта не прывяло да нічога. 2000 чалавек гэта сябры сяброў прагаласавалі. І тое, што казаў Павел Лібер, тое, што казала Алена Прыходзька учора, мы можам себе казаць пра DDoS-атакі, пра немагчымасць зайти некалькі разоў, но у іх ёсць запыты. Яны разумеюць, што з 2113 магло адбыцца, ну, 2500. Гэта бы ніяк не змяніла карціну. Ніяк. І таму мы маем тое, што маем. Пад гэтым мы перад эфірам з Дмітром размаўлялі. Ну, чаму так? Зразумела, чаму? Таму што людзі выехалі, таму што людзей, яны не, тое, што мы сёння казалі, яны не барацьбіты как бы у сэрцы, яны нармальныя людзі, якія как бы жывуць уже зараз сваё сацыяльнае жыццё, калі я вас зразумеў дакладна, так? І гэта зразумела. У мяне ўзнікае іншае пытанне. Ведаеце, акрамя вось гэтага агромнага такой часткі нармальных людзей, гэта сапраўды нармальныя людзі, якія ведуць себе нармальна, не лезуць у эфір Еўрараду, як я, і не атрымліваюць крымінальныя справы ўжо пасля таго, што адбылося всего. Вось, у нас ёсць цэлы слой, цэлы пласт палітыкаў, экспертаў, лідараў грамадскага меркавання і так далей. Іх, ну, напэўна, чалавек 500 за меж. Я лічу, што гэта прыкладна такая колькасць. І да іх вось зараз такі выклік, і ў том ліку да Коордынацыйнай рады я вярнуся, да іх выклік, ці мы жывем, як жывем,
Ну, ведаеце, кожны робіць сваю нейкую справу, я таксама раблю сваю нейкую справу. І пазняк там сидзіць нешта, как бы кажа. І Павел Вусоў выкладае свае навукі і нешта каментуе. Ці патрэбна нам агульная пляцоўка для таго, каб все ж таки, ведаеце, калі нешта кажуць у парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, то ўсё ж таки павінна казаць агульнае меркаванне беларусаў, а не асабістае. Ці патрэбна нам нейкая агульная стратэгія, агульны погляд? Таму што, ведаеце, галоўнае, што ёсць у Коордынацыйнай рады, гэта магчымасць казаць, размаўляць з міжнароднымі структурамі. Як яна размаўляе? Ніколі за 2 гады не было некага зацвярджэння агульных поінтаў. Людзі едуць, кажуць нешта ад сябе, і вынікі ў них вельмі слабыя. А яшчэ, ведаеце, адтуль даносяцца такія выпадкі з нашымі прадстаўнікамі, за якіх вельмі сорамна. І таму у меня зараз пытанне. Зразумела, што гэтая Коордынацыйная рада ў гэтым выглядзе, калі яна зробіць выгляд, што ўсё нармальна, выбары адбыліся, давайце працаваць, калі яна зараз пачне прызначаць спікера, віцэ-спікера, глав міжнародных камісій і так далей, заплюшыўшы вочы на гэты 2000 галасоў, то я ввогуле для сябе выкрэслю ее з беларускіх дэмакратычных структур. Кажу шчыра. Я буду яе не заўважаць і ніяк не буду з ёй взаимодзейнічаць, таму што гэта павінны прыйсці дарослыя ў канцы канцоў, ведаеце? Гэта дзіцячыя паводзіны. І калі Коордынацыйная рада пачне не з рэформы, і не з прапановы аб тым, што окей, мы зразумелі, мы атрымалі гэту аплявуху ад грамадзян. І калі яна не пачне перабудоўваць, па-першае, зразумець, для чаго яна ўвогуле патрэбна, па-другое, зразумець, як уцягнуць сваю працу Бабарыка, Машу Калеснікаў, Беляцкага, напэўна, Северынца. Мяне не трэба. Вось. Калі яна пачне не з гэтага, то гэта будзе азначаць канец гэтай Коордынацыйнай рады ввогуле, цалкам. Вось, таму такое маё, ведаць, вельмі сумнае адчуванне ад гэтага. І я лічу, што трэба рабіць некую рэформу. Я лічу, што у нас вельмі шмат людзей адэкватных у замежжы, і нам нужно для сябе, самім сябе высветліць, як рухацца далей, таму што у гэтым месцы, канешне, фінал. Так вы яшчэ канчатковага крыжа, умоўна кажучы, на Коордынацыйнай радзе у адрозненні ад вашай былой каляжанкі па блоку Святланы Мацкевіч не ставіце? Я больше аптыміст, і, канешне, Святлана вельмі дасведчаная, адукаваная і вельмі такая патрыятычная, але яна хутчэй рэагуе. Вось так, я даю шанец, тым больш, што ў Коордынацыйнай радзе ёсць людзі, якіх я паважаю, да якіх я стаўлюся па-чалавечы, вельмі ёсць годныя людзі, і я спадзяюся, што яшчэ месяц, напэўна, да першага паседжання, можа, 3 тыдня, і ў іх ёсць час паразмаўляць паміж сабой, паглядзець у люстэрка і сказаць, не будзем рабіць выгляд, што ўсё добра. Пытанне да Александра наконт Коласа і рассылкі ад імя яго спісу. Хто мог так падставіць Андрэя? Можа, Александр, ведаючы, як дзейнічаюць некаторыя дэмакратычныя палітыкі, штосьці ведае альбо мяркуе? Слухайте, я сам атрымаў 2 разы, і у меня у першага, зразумела, што я ведаю, хто такі Андрэй Колас, я напісаў у Фейсбуке, што я его падтрымліваю, але стасункі у нас, ведаеце, калі кожны раз кажуць, за ім нехта стаіць, у меня ён слушна сказаў, чаму вы адказваеце яму самому, вось, у тым, што ён сам себе, вось этот самы, самастойнасці, ён самастойны чалавек. Вось, і я сам атрымаў 2 разы вось гэтае паведамленне СМС, я пішу Андрэю, што адбываецца? Адкуль грошы ў першую чаргу? Вось, ён кажа, і таму, ведаеце, вельмі дзіўнае пытанне, я не знаю, не ведаю, Зміцер, удзівіце себе, у кагосьці ёсць база,
беларускіх нумероў у польскіх этих самых, ну, польскіх аператараў. Прычым яна вельмі сціслая база, таму што прыйшло, ну, з маіх знаёмых, магчыма, 3-4 чалавекам, а я ведаю шмат людзей беларусаў, таму гэта вельмі такая малая база, і потым нехта замаўляе праз вельмі непразрыстую сістэму рассылку смс ад таго нумара, які ты не можаш ему не пазваніць, не напісаць смс. Гэта такі нумар, які толькі для рассылкі гэтых рэкламных смс-ак. Вось каму гэта магло прыйсці ў галаву? Не ведаю, гэта дыверсія КДБ? Наўрад ці не, как бы вельмі для іх, ну, вельмі слаба. Гэта хтосьці з іншых спісаў? Ну, навошта і як... Я себе, ведаеце, я себе не магу уявіць вось некі образ таго чалавека, які павінен тут сядзець і якому павінна быць гэта карысна і якому прыйшло на ум гэтая думка. Вось калі вы вот можете себе нафантазаваць, вы напішыце, таму што гэта ніяк не працуе на нічыю карысць. Ну, вось прыйшла гэтая рассылка. Ну што, ну я паглядзеў, пасмяяўся, дурасць нейкая, так? Ад гэтага нічого не адбылося. Магчыма, гэта была падстава, каб зняць блок Колоса з выбараў. Ну, я недооцениваю людей. Я как бы все ж таки, думаючи про то, кто больше за все не любил Колоса, не верю, что яны могли пойти на такие меры. А вось нехта з беларускіх блогераў так справакаваць, напэўна, мог. І калі б я гуляўся ў гэтую гульню, давайте адшукаем все ж таки кагосьці прызначым вінаватымі ў гэтым, то, напэўна, нехта з беларускіх блогераў, удзельнічаючых выбараў, вырашыў вось так дзіўна сябе павесці. Это было бы ў іх стылі. Ось, таму, магчыма, гэта так. Робім стаўкі. Ваше імя? Маё імя Александр Станиславович Кнапыч. Вот Александр Станиславович, імя патэнцыйнага прэтэндэнта на вось гэтую вакансію шутніка. Якое назове? Ой, Зміцер, ведаеце, я намагаюся ўжо 8 месяцаў не крыўдзіць кагосьці асабіста, а казаць ввогуле пра справы, добрыя ці дрэнныя. Таму прабачце, але я не жадаю новых асабістых канфліктаў, таму оставім гэта імя. Няхай будзе Мануэль. Да. Блогер Мануэль. Добра, не будем называть імя Беспалова. Александр, вы на пенсию не собираетесь? Да. Я? Нет. Судя по тому, что отбывается, до пенсии не доживу. Але мы... Водички? Дякую, Великий. Я уже попил вчера у вас водички. Хто не ў курсе, можете пашукаць у інтэрнэце мемчык вельмі смешны, як учора спадар Александр записываў свой чарговы выпуск. Вот. Ну, гэта пасмяяцца, троху расслабіцца, мы тут жартуем, сапраўды, ну, вартыя усмешкі, але выпуск насамрэч вельмі сур'ёзны. І я не просто спытаўся там, каб пажартаваць ці падкалоць Александра наконт пенсій, таму што гэты выпуск, які ён запісаў разам з эканамістам Львом Львоўскім, прысвечаны менавіта пенсіям. Так, і ведаеце, што вось мы казалі, я, па-першае, я вельмі удзячны Еўрараду. Зараз дзякую у асобе Змітра, но у вас асобе цалкам Еўрараду, таму што у меня ёсць магчымасць на Еўрараду рабіць асобныя выпускі вось цыкла пасля Лукашэнкі. Вы ведаеце, што выйшаў першы выпуск пра беларускую прыватызацыю, заўтра выйдзе другі, і мы пачнем працаваць штотыднёва. І другі выпуск, канешне, прысвечаны пенсіі. Чаму? Таму што, ну, ведаеце, калі мы паразмаўлялі з Львом, гэта самая вялікая праблема у эканамічным сэнсе ў Беларусі і для грамадства беларускага. Гэта сапраўды тое, што нас чакае на гарызонце. Ну, катастрофах это вельмі мякка сказано. Чаму? Таму што мы разумеем, што сёння беларускія пенсіянеры атрымліваюць пенсію ад беларускіх працоўных. Тыя, хто працуюць, тыя плацяць пенсію. Няма ніякай агульнай скарбонкі, ніякага месца, дзе ваши грошы так ляжаць, і потым адтуль бяруцца. Не, гэта ўсё дзень у дзень. І што адбываецца? Вот, у 90-х годах, глядзіце, было 3 пенсіянеры на 10 працоўных.
Зараз 4,5, прыкладна там трохі меней, но 4,5 уже пенсіянера на 10 людзей, які працуюць. Праз 25 гадоў у нас будзе больш за 60, за 6 пенсіянераў на тыя самыя 10 працоўных, а магчыма будзе і хутчэй, таму што наша нараджальнасць падае значна хутчэй, чым планавалася, чым усе прагнозы. І таму зараз уже дэфіцыт, дзірка у бюджэце пенсійнага фонда, якая што гадова закрываецца праз бюджэт. І гэта дзірка будзе расці, і ніякага выйсця ў выглядзе стандартных метадаў, то бок давайте падвысім яшчэ ўзровень пенсійнага ўзроста, ці давайте мы вось гэтыя выплаты ФСЗН зробім большым. Гэтых выйсцяў няма ўвогуле. Чаму? Таму што сёння беларускі мужчына, у яго працягласць жыцця плануемая 69 гадоў, але гэта плануемая. Сапраўды ён памірае каля 64 гадоў, а выхад на пенсію у яго 63. То бок, ведаеце, стандартны беларускі мужчына, гэта выйшаў на пенсію, калі выйшаў, годзік адпачываў на пенсіі і памер. І таму няма сэнсу падвышаць узрост пенсійны для мужчын, таму што ад гэтага нічога не адбудзецца. Гэтага няма, і па-другое, нельга яшчэ больш ускладаць жыццё беларускай эканомікі, таму што калі вы падвышаеце пенсійныя выплаты, вось эти узносы ФСЗН, вы ціснеце на эканоміку, ціснеце на кошты і так далей. Гэта тоже таксама немагчыма. І таму, калі казаць сапраўды, то у нас няма гэтага выйсця. Я нагадаю, што беларуская пенсія, яна не тое, што большая ці маленькая, яна маленькая, гэта зразумела, яна ў разы меней, чым у Польшчы ці ў Літве. Але галоўнае не гэта, галоўнае, што вы ведаеце, Зміцер, гэта суадносіны паміж пенсіяй і заробкам. І вось калі у тебя заробак быў 3000 рублей, ты выйшаў на пенсію, яна у тебе 900 рублей, то ты адчуваеш себе на наступны месяц жабраком. Вось у сярэднееўрапейскі паказчык болей за 60% сярэдняя пенсія ад сярэдняга заробку. А ёсць краіны, дзе 100. Вось Нідерланды. У Нідерландах пенсія гэта столькі, сколько быў заробак. У Італіі пенсія гэта 80% ад заробку. То бок чалавек, які выходзіць на пенсіі, не страчвае, не пераходзіць у іншы сацыяльны кластер. І таму вось гэта агульная праблема, таму мы размаўлялі, вось другое выданне выйшло менавіта пра яе. Яно будзе заўтра на канале Еўрараду. Так адбылося, што, напэўна, я ў сябе на канале зраблю відоскі, які я ўжо увечар, каб вы маглі паглядзець тое, што будзе на Еўрарадзе, таму што, канешне, выбар паміж коштамі кватэры ў Мінску і праблемамі з пенсіямі, я бы рабіў яго ў бок пенсіі. Ну і галоўнае, чым адрозніваецца праграма, цыкл пасля Лукашэнкі ад усіх іншых, гэта тое, што мы кажам пра тое, якой павінна быць рэформа, колькі яна будзе каштаваць і колькі яна будзе доўжыцца. Таму што, казаць аб тым, што дрэнна, гэта вельмі добра, но мэтай гэтай праграмы з'яўляецца распавесці вам, як будзе, як павінна быць. Дякую вялікі. Мы завершаем нашу сённяшнюю сустрэчу. Завершу я, тут уже не будем каментаваць, просто допіс ад адной глядачкі нашай пад нікам Гелена, якая з нагоды вось гэтай сітуацыі з рассылкай ад спіса Коласа нібыта піша: вельмі падобная да сітуацыі з Ганнай Федаронак, якую пахавалі, але не хочацца думаць, што гэта такі ж піяр. Спадзяюся, што гэта не так, але якія-небудзь фрыкі маглі і такое зрабіць. Альбо не фрыкі, а сапраўды, вот я таксама, дзякуючы нашай глядачцы, узгадаў гэтую гісторыю з Ганнай Федаронак, сузаснавальніцай і кіраўніцай шэлтара у Варшаве, якой там і вянок прысылалі, і паведамленне пра тое, што яна памёрла і збіралі грошы нібыта на пахаванне. І тут такая сітуацыя. Іншая, конечно, але у адным жа ж такім накірунку дыскрэдытацыі, псіхалагічнага ціску, гібрыднай нейкіх атак. А гэта сведчыць пра тое, што, можа быць, тыя, хто гэта здзейсняе, альбо знаходзяцца тут, альбо падкупілі тых, хто можа гэта здзейсніць. І завершу я ўсіх запрашэннем. Калі ласка, хто у Познані альбо побач з ёй, то вы маеце магчымасць сустрэцца з Александром Кныровичам Жыўцом, а таксама з Паўлом Свярдловым і з Андрэем Егоровым, якія прыедуць у Познань з квізам, квіз-пытаннічкі, такая вось агульная дыскусія з Кныровичам, Егоровым і Свярдловым пра мясцовае самакіраванне. 18 гадзіна, 27 траўня, фундацыя КУТ, вуліца Крамарска, 32.
Так что калі ласка, у каго ёсць магчымасць, завітвайце і зададзіце, адкажаце на пытаннічкі квіза і зададзіце свае пытаннічкі удзельнікам гэтай сустрэчы. Дзякуй вялікі, Александр. Дзякуй вялікі, Зміцер, і дзякуй вялікі, што не забыліся пра гэты анонс. Дзякуй. Всім яшчэ раз да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.